Міханавіцкая сярэдняя школа Мінскага раёна ужо больш за 30 гадоў паслядоўна і мэтанакіравана займаецца справай этнакультурнага выхавання навучэнцаў. У 1989 годзе дырэктар школы Каліновскі Владзімір Данілавіч распрацаваў комплексна-мэтавую праграму па вывучэнні абрадаў і традыцый беларускага народа. На цяперашні час на базе установы адукацыі ажыццяўляе дзейнасць раённы рэсурсны цэнтр выхавання навучэнцаў на асновах народнай педагогікі, рэалізуецца педагагічны праект фарміраваннем навучэнцаў аснов культуры сямейных узаемаадносін сродкамі народнай педагогікі. Арганізацыя адукацыйнай, асветніцкай і метадычнай дзейнасці установ адукацыі ажыццяўляецца праз сістэму мерапрыемстваў у межах ідэалагічнай і выхаваўчай работы, рэалізацыю праграм аб'яднання па інтарэсах, сістэму музейных заняткаў, экскурсійную дзейнасць і гэтак далей. У населеным пункце, дзе аўтэнтычная культура амаль не захавалася, навучэнцы і іх бацькі з задавальненнем спасцігаюць і развіваюць нацыянальныя традыцыі. Цікава, весела, смачна адзначаем разам з бацькамі, бабулямі у верасні багач. У Дмітрыўскую бацькоўскую суботу кожны год ладзіцца сустрэча, дзе дзеці расказваюць пра продкаў, прадстаўляюць свае радаводы. Масленіца з удзелам фальклорнага калектыва «Калыханка» уяўляе сабой дзей з вогнішчамі, блінамі, са спевамі і карагодамі. 30-годдзе творчай дзейнасці адзначае узорны калектыў «Калыханка» пад кіраўніцтвам Рыжковай Ларысы Мікалаевны. Музей установы адукацыі – месца для ўстанаўлення сувязі часоў, дыялогу пакаленняў. Яго наведвальнікі з задавальненнем шукаюць адказы на пытанні «Адкуль мой род?» або нават на такія «Ці лёгка нашым прабабулям было выглядаць прыгажунями?» Ці «За якога хлопца замуж дзяўчаты раней ісці не хацелі?» Загадчык музея Лівкавец Марыя Мікалаевна з'яўляецца аўтарам праграмы «Фальклорная спадчына», якая была адзначана дыпломам першай ступені 5-го рэспубліканскага конкурсу праграм аб'яднання па інтарэсах фальклорнага накірунку. Юным даследчыкам гістарычнай культурнай спадчыны краю кожны год прыносіць радасць перамог на рэспубліканскіх конкурсах, канферэнцыях і форумах. Этнічна выхаваная асоба павінна ведаць нацыянальныя традыцыі і звычаі сваёй сям'і, уласны радавод.